Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Вяртанне году і ніяк інакш. Так, гэта працяг нашай самай чаканай гісторыі пра ўзнаўленне прадзедавай хаты. Урэшце рэшт, дзякаваць Богу, у нас атрымалася наноў узяцца за дадзены праект. Калі вы ўпершыню на канале, знайдзіце карысныя спасылкі і азнаёмцеся з пачаткам гэтай гісторыі, а мы працягнем. Прыемна ізноў брацца за працу, пра якую доўгі час мог толькі марыць. Але цяпер будзем ажыўляць свае планы. Як мы распавядалі, комін быў значна пашкоджаны. Дакладней, тая частка, што знаходзіцца ў хаце. Пасля кансультацыі з самым вопытным печніком мы вырашылі часткова дэмантаваць дадзеную частку печы. У асноўным з пытання бяспекі. Не хочацца, каб камусьці на галаву зляцеў кавалак цагліны. Разбіраем тую частку коміна, што ўжо не падлягае рамонту. Іншую ж частку пакідаем у якасці падпоркі. Цагліны дастаем акуратна, таму што некаторыя з іх яшчэ можна будзе выкарыстаць падчас рамонту. Спадзяюся, восенню будзе магчымасць дамовіцца з майстрам, каб адрамантаваць печ і даць ёй новае жыццё. Асобна дастаю металічныя часткі, яны таксама будуць патрэбныя пазней. Знешне выглядае надзейна, правяраю ўсё дакладна. У выпадку чаго да столі прыкруцім некалькі дошак для дадатковай фіксацыі коміну, каб той не ўпаў у хату. Пераходзім на наступны этап – прыбіранне дадатковага памяшкання. Вырашылі яшчэ раз пераглядзець, што ў нас там захоўваецца. Патрэбнае пакінем на месцы, а лішняе разбярэм альбо на матэрыялы, альбо на дровы. Старыя аконныя рамы, што не з гэтай хаты, выносім вонкі, потым іх разбярэм. Дошкі таксама нам спатрэбяцца. Як і розныя прылады працы. А вось на падлозе шмат розных ануч, пластыкавых пакетаў, кавалкі старых цырат ды іншыя сінтэтычныя ці напаўарганічнае смецце. Усё выкідваем. Цяпер атрымліваем шмат карыснай прасторы пад розныя матэрыялы. Пасля гэтага лезем на гарышча. Мінулы раз мы казалі, што там засталося вельмі шмат рознага смецця. Але, магчыма, там знойдзецца і штосьці карыснае. А таму смецце скідваем уніз, а розныя драўляныя дошкі, рэйкі складваем у вольны кут. Смецце аказалася нашмат больш, чым мы чакалі, а таму дадзеная праца заняла ў нас амаль паўгадзіны. Але нават тут мы знаходзілі штосьці цікавае і карыснае. Напрыклад, некаторы інструмент альбо так патрэбны нам метал. Драўніну адразу перабіраю, штосьці пойдзе на рамонт даху альбо на стварэнне мэблі. А вось парахно таксама скідваем уніз. Цяпер гэта толькі паліва для вогнішча. Знешні выгляд, канешне ж, таксама важлівая частка працы. А таму адразу выкошваем двор бензакасой. З вуліцы будзе відаць, што хата не закінутая і да яе прыкладаецца патрэбны ўдзел. Яшчэ і выкарчоўваем стары пень. Ён поўнасцю спарахнеў, таму для гэтай працы нават інструмент не патрэбны. Смецце, што мы скінулі з гарышча, выносім вонкі. Яшчэ раз усё падрабязна пераглядаем, каб не выкінуць якую-небудзь патрэбную рэч. Але тут амаль усё суцэльная гнілеча ды крыніца пылу. Пасля гэтага распальваем вогнішча. Канешне ж, робім гэта ў яміне, далёка ад будынкаў. Дадаткова рыдлёўкай выкапалі супрацьпажарную траншэю. На ўсялякі выпадак. Хоць надвор'е дазваляе выконваць гэтую працу бяспечна, бо дажджы ідуць амаль штодня. З франтальнага боку за год нано выраслі карчы. Канешне, яны ўжо не такія магутныя і страшэнныя, як летась, але ўсё роўна псуюць знешні выгляд, таму высякаем іх сякерай і адразу спальваем на вогнішчы.
Яшчэ дзеля дадатковай бяспекі у вогнішча не кідаем шмат смецця, а сінтэтычныя кавалкі разбаўляем кавалкамі старога драўлянага тыну, што дзе-нідзе яшчэ ляжаў на двары. Зносім усё ў дзве кучы і ўвесь час сочым за вогнішчам. Праца гэтая адказная і вельмі патрэбная, бо іншага спосабу хутка ачысціць двор і хату ад смецця у нас няма. Па ўсяму двару валяюцца кавалкі разбітага старога шыферу ды шкла. Акуратна збіраем іх у мяхі. Такое нельга спаліць, ды і выкарыстоўваць наноў не атрымаецца. Цэлыя лісты шыфера хтосьці даўно вывез з двору, і вельмі шкада, бо былі думкі, як яго выкарыстаць. Нават калі для даху ён аказаўся б непрыдатны. І гэта таксама вельмі важны этап працы, бо нельга будзе спакойна басанож прайсціся па двары, калі гэта не зрабіць. Траўмы адбітага шкла надта ж непрыемныя. Ды і выкошваць двор будзе нашмат бяспечней, калі ведаеш, што ніякі аскепак не ўляціць табе ў твар. Месцамі знаходзім і цэлыя бутэлькі, што пакінулі тут мясцовыя выпівохі. Вось іх мы здамо на другасную перапрацоўку. Калі ведаць правільныя месцы, ёсць верагоднасць атрымаць за іх якія-ніякія грошы ў фонд дадзенай хаты. Таму збіраем іх у драўляную скрыню. Паколькі я адчуваю ў сабе яшчэ трыху сілы, вырашаю высекчы карчы і на іншым баку хаты. Гэта зробіць больш прывабным знешні выгляд. А яшчэ хата будзе хутчэй прасыхаць пасля дажджоў, што дадасць гэтаму старому будынку яшчэ і дадатковых гадоў існавання. Маленькія дрэвы ды кушчы высякаю сякерай. Гэта не забірае шмат сіл. А вось зараслі, шыпшыны не так і проста высекчы. Шыпы дзікай ружы вельмі балюча ўбіваюцца ў скуру нават праз пальчаткі і застаюцца на руках. Таму зараз проста прымінаю іх да зямлі, а ў наступны раз прыдумаю, як іх высекчы з бяспекай для сябе. Каля хаты вырасла два вялікіх сапраўдных дрэва. На жаль, але давядзецца ссячы іх, бо сваімі верхавінамі яны ўжо паднімаюць шыфер хаты. Я не стаў адкладваць і гэтую працу на іншы дзень, а таму ссёк іх сякерай. Нікому не раджу рабіць так, бо па суадносінах страчаных сіл да рэзультата вынік будзе не ў вашу карысць. Ссечаныя дрэвы таксама адпраўляюцца ў вогнішча. А вось маладую хвойку мы вырашылі пакінуць. Потым толькі патрэбна будзе высекчы карчы вакол яе і трыху акультурыць расліну. Магчыма, восенню высадзім тут яшчэ некалькі дрэў. Пасля такога насычанага дня частку сіл вырашаем страціць на падрыхтоўку для наступнай працы, а менавіта прыбіраем асноўнае памяшканне. Цяпер у наш склад пераносім кавалкі цэглы, што яшчэ спатрэбяцца нам для будучага будаўніцтва. Збіраем маткі старой лазы, але мы нават не ведаем, што будзем рабіць з ёй далей, ды цэлыя дошкі. Сочым за тым, каб апошні вугалёк у вогнішчы перастаў свяціцца чырвоным. На сёння хопіць, будзе новы дзень для новай працы. Дзякуй за прагляд, паглядзіце мінулае відэа з дадзенага цыклу, альбо пераглядзіце што іншае на канале. Магчыма, знойдзеце для сябе што-небудзь цікавае. Не забывайцеся ставіць падабайкі альбо пальцы ўніз ды пісаць каменты. Дзяліцеся відэа з сябрамі. Дзякуй за вашу актыўнасць і убачымся!